Чаму Лукашенко вызваліў з беларускіх турмаў зняволеных украінцаў? Дзе і калі пройдуць перамовы адносна плану Трампа для заканчэння вайны, а таксама, што прыдумалі чыноўнікі, каб пакінуць гэтак званых дармаедаў па-за законам. Пра гэта не толькі ў суботнім аб'ектыве. Я, Віталь Бабін, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Беларускіх турмаў вызвалілі 31 грамадзяніна Украіны. Падзею ў Менску падалі як памілаванне з боку Александра Лукашэнкі. Пры гэтым падкрэслілі ролю ЗША і асабіста прэзідэнта Дональда Трампа. На мяжы вызваленых сустракаў асабіста кіраўнік украінскай выведкі Кірыла Буданаў. Падрабязнасці ў Руслана Ігнатовіча. Про памілаванне рэжымам грамадзянаў Украіны паведаміла прэс-сакратарка Александра Лукашэнкі Наталья Эйсман. Паводле яе, крок быў зроблены ў развіццё дасягнутых дамоўленасцей паміж Лукашенком и Дональдом Трампом. Руководствуясь принципами гуманизма и в качестве жеста доброй воли, президентом помилован 31 гражданин Украины, совершивший уголовное преступление на территории нашей страны. Украіна ў афіцыйным каментары адзначыла, што сярод вызваленых мужчыны і жанчыны ў веку ад 18 до 58 гадоў. Некаторыя з цяжкімі хваробамі, у тым ліку анкалагічнымі. Яны былі асуджаныя ў Беларусі на тэрміны ад 2 до 11 гадоў. Лукашенко боится Украину сейчас намного больше, чем Россию. И он пытается ее задабривать, усиживаясь сейчас не просто на двух стульях между Вашингтоном и Москвой, но и Киевом, демонстрируя то, что произошло в 22 году, это было непоразумение, недопонимание. Эксперт падкрэслівае, што зняволеных выпускаюць не таму, што змянілася сістэма, а таму, што гэта дае выгаду ў перамовах Лукашэнкі і Трампа. Дональду Трампу просто продаются политзаключенные, которые находятся в Беларуси. Вот основная тактика. Этим он вызывает лояльность 47-го президента Соединенных Штатов, который может это использовать для того, чтобы сказать, что я не только завершил 100 500 войн за этот год, а я еще и освободил, благодаря мне освобождены определенное количество, 100, 200, 300 политзаключенных из тюрем Беларуси. Украінскі каардынацыйны штаб у пытаннях абыходжання з ваеннапалоннымі падзякаваў ЗША і Дональду Трампу за вызваленне суграмадзянаў. Нягледзячы ж на перамовы Лукашэнкі з ЗША і нядаўняе прызначэнне Джона Коула спецпрадстаўніком у справе Беларусі, чарговай хвалі вызвалення беларускіх палітвязняў пакуль не адбылося. Усе намагаюцца, каб выходзілі не толькі грамадзяне Украіны, але грамадзяне Беларусі. На жаль, апошнім часам мы не бачылі выхаду грамадзянаў Беларусі з 11 верасня, але мы ведаем, што кансультацыі ідуць пастаянна. Важна адзначыць, што перашкодзіў шатдаун. Гэта прыпыніла ў нейкім сэнсе камунікацыю, але зараз гэтая камунікацыя адноўлена. Днямі Лукашенко анансаваў сустрэчу з амерыканскую дэлегацыяй. Яна мае адбыцца ў снежні. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Крок Лукашэнкі на шляху да дасягнення больш маштабных мэтаў. Гэтак прадстаўнік Дональда Трампа ў справах Беларусі Джон Коул пракаментаваў вызваленне грамадзянаў Украіны. Ён таксама падзякаваў Кірылу Буданаву за супрацу ў рамках гэтай умовы. Змяняем тэму. Грузавы рух з Беларусі ў Літву так і не аднавіўся, нягледзячы на адкрытую мяжу. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Інфатранс Медыя Беларусь». Паводле літоўскіх аўтаперавознікаў выязджаць з Беларусі дазваляюць толькі тым фурам, якія ўехалі ў нашу краіну пасля адкрыцця Літвой мяжы. Пры гэтым урад Беларусі змяніў уласную пастанову ад 31 кастрычніка. Тады ўлады дазволілі літоўскім фурам праезд ад беларуска-літоўскай мяжы толькі да спецыяльна вызначаных стаянак. Цяпер выезд з гэтых стаянак дазволілі толькі прычэпам, без цягачоў. Відаць, гэта азначае, што самі грузавікі на літоўскіх нумарах не могуць пакінуць Беларусі. Мытны камітэт змены пакуль афіцыйна не пракаментаваў.
Краіны еўразвязу адхілілі план Трампа па ўкраіне ў яго цяперашнім выглядзе. Аднак наперадзе яшчэ маюць адбыцца кансультацыі з удзелам Украіны, дзяржаваў еўразвязу і ЗША датычна крокаў да сканчэння расійска-украінскай вайны. Адбудуцца яны ў Швейцарыі ўжо заўтра. Як развіваюцца падзеі пасля атрымання Украіною ад ЗША новага мірнага плану ў наступным матэрыяле. Кансультацыі, датычныя мірнага плану ЗША, маюць неўзабаве адбыцца ў Швейцарыі. Владимир Зеленскі вызначыў склад дэлегацыі. Я зацвердзіў усе адпаведныя дырэктывы. Нашыя прадстаўнікі ведаюць, як абараняць украінскія нацыянальныя інтарэсы і што менавіта трэба, каб Расія не здзейсніла трэцяга ўварвання. Тым часам Дональд Трамп прызначыў новым спецпрадстаўніком у справе Украіны Дэна Дрыскала, піша The Guardian. Паводле крыніцаў Reuters, цяперашні прадстаўнік Кіт Келлаг пакідае адміністрацыю ў студзені. А Дрыскал у чацвер правёў перамовы з Владимиром Зеленскім і перадаў праект мірнага плану. Ён мусіць упадабаць план, а калі яму не спадабаецца план, тады, ведаеце, яны проста павінны працягваць змагацца, я думаю. У нейкі момант ён будзе вымушаны прыняць нешта. Ён не прыняў, памятаеце? У авальным кабінеце не так даўно. Я сказаў, у цябе няма картаў. Напярэдадні ў інтэрв'ю для Fox News Radio Дональд Трамп назваў дэдлайн для адказу Украіны на прапанаваны мірны план. Дзень удзячнасці 27 лістапада. На тэму спрэчнага дакументу выказаўся і віцэ-прэзідэнт ЗША Джей Ді Вэнс. Любы мірны план паміж Украінай і Расіяй павінен спыніць забойствы, захоўваючы суверэнітэт Украіны, быць прымальным для Расіі і Украіны, максімізаваць шансы таго, што вайна не пачнецца зноў. Меркаваны мірны план ад ЗША утрымлівае 28 пунктаў, сярод якіх абмежаванне колькаснага складу ЗСУ, адмова Украіны ад уступлення ў НАТО, прызнанне акупаваных тэрыторыяў дэ-факта расійскімі і рэінтэграцыя РФ у сусветную эканоміку. Марыя Сысой, Белсат. Беларускім войску далі прысягу, прызваныя на тэрміновую службу беларусы. Мерапрыемствы адбыліся ва ўсіх вайсковых частках краіны. Агулам, паводле інфармацыі Міністэрства абароны, у войска паступілі больш за 10 000 чалавек. У 72-м вучэбным цэнтры ў Барысаве у цырымоніі прысягі браў удзел міністр абароны Віктор Хрэнін. Традыцыйна на такое мерапрыемства запрашаюць родных і сяброў новабранцаў. А тэма так званых дармаедаў не сыходзіць з парадку дня беларускіх чыноўнікаў. Міліцыянты нават сабралі з гэтай нагоды адмысловую калегію, на якой міністр Іван Кубракоў загадаў участковым надаваць беспрацоўным яшчэ больш увагі. Падрыхтавалі нават змены ў заканадаўства, каб зрабіць беспрацоўе правапарушэннем. З падрабязнасцямі Антон Бяздольны. Кіраўнік беларускай міліцыі Іван Кубракоў загадаў участковым інспектарам актыўней адпрацоўваць беспрацоўных. Асаблівую увагу, паводле яго, трэба надаць сельскай мясцовасці. Вы сразу увидите, этот человек занимается коммерцией, но не платит налоги. Либо это человек пьяница, который не попадал в наше поле зрения. Он должен находиться у нас под контролем. Все, повторяю, все до одного, кто состоит на учете по профилактике, по линии уголовно-исполнительной инспекции, они все должны быть трудоустроены. Заява прагучала падчас калегіі МУС. Там неабходнасць кантролю і прымусовага працаўладкавання патлумачылі тым, што больш за палову ўсіх злачынстваў здзяйсняюць беспрацоўныя, а захады, што сілавікі прымяняюць да такіх жыхароў краіны, быццам дазволілі знізіць злачыннасць. Пры гэтым лічбаў міністр Кубракоў не прывёў. На той жа нарадзе прагучала інфармацыя, што цяпер разглядаецца ўвядзенне адміністрацыйнай адказнасці за непрацаўладкаванне для тых, хто стаіць у міліцыі на прафуліку ці вызваліўся з лекава-працоўнага прафілакторыю. Відавочна, што для максімальнага карэкцыйнага ўздзеяння паказаная работа павінна праводзіцца не толькі органамі унутраных справаў, але і іншымі суб'ектамі, у тым ліку наймальнікамі. З пачатку года сілавікі разам з мясцовымі адміністрацыямі пачалі праводзіць прафілактычныя сустрэчы з тымі самымі беспрацоўнымі, выклікаюць на такія гутаркі прымусова, а тыя, хто ігнараваў выклік, атрымлівалі адміністратыўнае пакаранне. Што праўда, міліцыя не ўдакладняла, паводле якога артыкулу. Коммуналка официально нетрудоустроенного человека.
Яшчэ адной формаю ўздзеяння зрабіліся так званыя эканамічна абгрунтаваныя тарыфы на жыллёва-камунальныя паслугі. Гэтак у лістападзе некаторыя беларусы атрымалі велізарныя рахункі за ацяпленне. У некаторых выпадках сума камуналкі дасягала 700 рублёў. Што праўда, не ўсе залічаныя дзяржавой у дармаеды сапраўды беспрацоўныя. Я многодетная мать, воспитывающая ребенка-инвалида, и я попала в категорию тех, кому пришла квитанция на коммуналку голую, без ничего, без воды, 200 белорусских рублей. Я работаю. У меня в штате работают, кроме меня, еще 3 человека, за которых я плачу налоги. Раней чыноўнікі прапаноўвалі лайфхак для выключэння з базы дармаедаў. Трэба плаціць добраахвотны ўнёсак у фонд сацыяльнай абароны 29% ад мінімальнага заробку. З кастрычніка сума гэтага ўнёску амаль 220 рублёў. Антон Бяздольны, Белсат. Гістарычная памяць. Сёння 6-я гадавіна перапахавання Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў. У гэты дзень у 2019 годзе парэшткі герояў антырасійскага паўстання 1863-64 гадоў з урачыстасцямі перавезлі на могілкі Росы, што ў Вільні. На перапахаванні прысутнічалі першыя асобы Літвы і Польшы, а ад афіцыйнага Менску быў віцэ-прэм'ер Ігор Петрышэнка. Шанаваць памяць паўстанцаў прыехалі тысячы беларусаў пад нацыянальнымі сцягамі. Белсат у той дзень ладзіў 8-гадзінны стрым. Парэшткі Кастуся Каліноўскага і яшчэ 19 паўстанцаў знайшлі ў 2017 годзе падчас археалагічных раскопак на замкавай гары ў Вільні. У Варшаве другі дзень фестывалю «Прадмова». Праграма сённяшняй суботы адна з самых насычаных за ўсе гады. Тут на 2 пляцоўках адразу зранку і да позняга вечара ідуць прэзентацыі, дыскусіі, творчыя сустрэчы. На імпрэзе пабываў наш карэспандэнт Алле Залеўскі. Раніца другога дня прадмовы пачалася ад прэзентацыі манаграфіі Вольгі Барышнікавай пра жаночыя абрадавыя традыцыі. Адна з іх унікальная для Еўропы. Гэта так званыя абыдзённікі, тканіны кшталту рушнікоў, якія служылі як абярэгі. Падчас вайны ў Кажангарадку жанчыны саткалі 40-метровы такі рушнік, якім абвязалі мясцовую царкву. Вядомыя выпадкі стварэння такіх абярэгаў і ў нашыя часы пандэміі ў 2020-м. Але больш пра актуальнасць было на вялікай сустрэчы з Вольгай Гапеевай, пра тое, як сёння функцыянуе аўтарка і як змяніліся ўмовы працы літаратараў для тых, хто працягвае пісаць унутры Беларусі і для тых літаратараў, хто быў вымушаны з'ехаць за мяжу. Наш беларускі шлях, ён такі свой. І нягледзячы на тое, што мы функцыянуем в такіх няпростых умовах, мы ўсё ж такі працягваем нашу справу. Выдаюцца цудоўныя кніжкі. Я магу абсалютна шчыра сказаць, што мы можам ганарыцца сабой. Яшчэ адна зорка на прадмове – гэта фінская пісьменніца Софі Аксанен, аўтарка сусветнага бестселлера «Ачышчэнне». А фонам івентаў ідзе актыўны гандаль кнігаў. На прадмове прадстаўлена больш за 14 беларускіх выдавецтваў. Калі гэтыя брамы нарэшце адчыняцца, уявіце сабе, у колькі разоў павялічацца аб'ёмы ў кнігарнях беларускіх кніжак проста. Гэтыя паліцы давядзецца ставіць у 2, у 3, а можа і болей разоў болей, чым тое, што мы памятаем нават з самых лепшых часоў да 20-го года. Увечары 2 магутныя акцэнты. Гэта перадусім прэмія Карласа Шермана за лепшыя пераклады 2 апошніх гадоў і пасля ўжо гэтага выпуску навінаў вялікая сустрэча з пісьменнікам Сашам Філіпенкам. Адзін з найбольш цытаваных беларускіх літаратараў прадставіць нашумелую кнігу «Схлон» пра тое, як страх можа быць рухавіком не толькі ўцёкаў, але і сустрэчы з мінулым. Пакуль жа творчасць пісьменніка днямі адзначылі сілавікі ў Беларусі, ягоныя кнігі і сацыяльныя сеткі унеслі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Завяршае другі дзень прадмовы сустрэча канцэрт з Лявонам Вольскім. Вядомы музыка распавядзе, як беларуская майстэрня ў 80-е гады сталася паветраным шарам для незалежнасці Беларусі. Алле Залеўскі, Белсат. На радасць дзецям і хатнім гадаванцам, але да засмучэння кіроўцаў і камунальнікаў у Берасці і Пінску выпаў першы снег. Снегапад стаўся нечаканасцю для многіх жыхароў Палесся, бо яшчэ напярэдадні ў рэгіёне трымалася плюсавая тэмпература, а мясцовыя жыхары збіралі грыбы. Далей без каментара.
У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больше інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале, QR-код на вашых экранах. Сачыце за навінамі ў нашых сацыяльных сетках. Да сустрэчы заўтра ў нядзельнай студыі Белсат.